Сваякі загінулага пасля затрымання ў навагоднюю ноч міліцыі ў рэчыцы Дмітрыя Ўсхопава не вераць у афіцыйную версію ягонай смерці і гатовыя змагацца за праўду да канца. А дзяржаўная прапаганда зневажае памяць збітага так званымі сілавікамі мужчыны і абражае ягоных родных, не стрымліваючыся ў выразах. Студыя «Белсад», Віталь Бабін сёння 3 студзеня, на гадзінніках 20. Яшчэ адна сумная навіна прыйшла сёння. На 90-м годзе жыцця памёр вядомы літаратуразнаўца, гісторык і пісьменнік Адам Мальдзес. «Белсад» выказвае спачуванне родным і блізкім спадара Адама. На пачатак жа прапануе акцыі нашых суайчыннікаў у замежжы, якія не перастаюць верыць у лепшае у новым 2022 годзе. Не забудем, не простим. Пачынаем выданне з трагедыі на Меншчыне. Прычынай страшнай аварыі стала галалёдзіца. У выніку ДТЗ 11 чалавек былі шпіталізаваныя. Яшчэ адна пасажырка загінула за дзень да свайго 25-годдзя. Трагедыя адбылася на аўтадарозе Менск-Мікашевічы паблізу вёскі Басманаўка Уздзенскага району. Кіроўца «Опеля Віваро», не ўлічыўшы галалёд, выехаў на сустрэчную паласу і сутыкнуўся з маршруткай, якая ехала на Менск. 24-гадовая пасажырка «Опель» памерла на месцы. Абодва кіроўцы, 9 пасажыраў маршруткі былі шпіталізаваныя з траўмамі рознай ступені цяжкасці. Паводле следчага камітэту на кіроўцу «Опель» заведзеная крымінальная справа па артыкуле парушэння правілаў дарожнага руху асобай, якая кіравала транспартным сродкам, што пацягнула па неасцярожнасці смерць чалавека. Яшчэ адна аварыя адбылася сёння ў Віцебскай вобласці паблізу Лёзна. На трасе Віцебск-Магілёў-Гомель турыстычны аўтобус сутыкнуўся з легкавым аўтамабілем «Рено». У выніку ДТЗ аўтобус перакуліўся, 6 расейцаў знаходзяцца ў цяжкім стане. 18 чалавек атрымалі траўмы сярэдняй цяжкасці, 17 лёгкія. Сярод пацярпелых 4 дзяцей. 31-гадовы кіроўца «Рено» загінуў на месцы. Як паказвае прыклад з гэтай аварыі, у Беларусі складаныя ўмовы надвор'я пасля маразоў і завеяў, рэзка пацяплела, прайшоў дождж, некаторыя месцы на праезнай частцы дарог і на ходніках пакрыліся надзвычай коўскім лёдам. 335 чалавек толькі за ўчорашні дзень мусілі звярнуцца па медычную дапамогу праз галалёдзіцу ў Беларусі. Гэта афіцыйныя звесткі Міністэрства аховы здароўя. Паводле інфармацыі Міністэрства ўнутраных справаў, неспакойная была і сітуацыя на трасах. За першыя 2 дні новага года у выніку аўтамабільных аварыяў загінулі 3 чалавекі. 32 асобы былі параненыя. Пры гэтым супрацоўнікамі ДАІ былі выкрытыя 162 нецвярозыя кіроўцы. Адмыслоўцы прагназуюць, што сітуацыя не палепшыцца, пакуль не зменіцца надвор'е. І яшчэ да адной тэмы. Ад гэтак званых контрсанкцыяў рэжыму пацерпяць хіба што толькі айчынныя спажыўцы. Раней было абвешчана, што з 1 студзеня гэтага года у адказ на санкцыі захаду Менск спыняе імпарт мясных прадуктаў, садавіны і гародніны, арэхаў, вітамінаў ды іншых вырабаў з нібыта недружалюбных дзяржаваў. Вядомы эксперт-эканаміст Леў Марголін нагадаў, 36 краінаў, на якія накіраваныя такія захады, маюць экспарт тавараў прыкладна ў 10 тысяч разоў больше за тыя 500 мільёнаў долараў, на якія разлічаныя контрсанкцыі. Што датычыцца беларусаў, то таксама я думаю, што гэта нават не адаб'ецца на асартыменце і на колькасці тавараў. Проста яны стануць даражэй.
бо ну, ёсць магчымасць знайсці любыя тавары ў гэтых краінах і прывезці іх, як гэта рабілася раней, пераклеіўшы нейкія ярлыкі, і знайсці іх у другіх краінах. Але калі яны правазіліся з Еўропы, напэўна, гэта быў самы такі танны варыянт. І любая замена, яна будзе проста працаваць на тое, што будуць падвышацца кошты. Беларускае эмбарга на харчовыя прадукты не працягнецца доўга і не нанясе істотных стратаў польскай аграрнай галіне, мяркуе віцэ-прэм'ер краіны і міністр сельскай гаспадаркі Польшчы Генрык Кавальчык. Паводле яго, гэтымі контрсанкцыямі Беларусь наносіць шкоду адно сама сабе. Гадавы аб'ём таваразвароту з Беларуссю складае каля 200 мільёнаў еўраў. Гэта 0,6% усяго польскага экспарту харчавання. Найбольш забарона паўплывае на экспарт у садаводстве, хаця Беларусь цяпер не належыць да найбольш важных кірункаў экспарту яблыкаў. Усё больш іх прадаецца ў іншыя краіны, напрыклад, у Егіпет. 3 гады калоніі. Менавіта такі прысуд быў агучаны двум жыхарам Гомлю Дзмітрыю Грышчанку і Станіславу Мачалаву. Іх абвінавацілі ў масавых беспарадках і гвалце над міліцыяй. Пад масавымі беспарадкамі суд цэнтральнага раёну Гомлю палічыў удзел у маршы пратэсту 20 верасня 2020 года. Тады гамельчукі ішлі па вуліцы Перамогі да вуліцы Савецкай, калі дарогу ім перагарадзіў АМАП. Удзельнікі маршу пабеглі ад так званых сілавікоў на другі бок вуліцы, што следства расцаніла як блакаванне дарогі. А баявую стойку, у якой паводле следчага камітэту стаялі асуджаныя як пагрозу гвалту супрацоўнікам міліцыі. Асуджаныя нават пасля прысуду не адмовіліся ад сваёй пазіцыі. Час усё расставіць на свае месцы. Жыве Беларусь! Так скончыў сваё апошняе слова Дзмітрый Грышчанка. Вечарам 30 снежня ў кватэру жанчыны, якая прытуліла ў сябе актывістку руху «Маці 328» Марыну Мацулевіч, уварваліся сілавікі. Цяпер жанчына ў рэанімацыі. Такое паведамленне ў сацыяльных сетках распаўсюдзілі сябры спадарні Марыны, якая не толькі змагалася за лёс свайго сына, асуджанага па наркатычным артыкуле, але і з цэлай сістэмай, якая фальсікавала выбары. Марына Мацулевіч, сярод іншага, пісала скаргу і на грамадзяніна Лукашэнку ў камітэт дзяржаўнай бяспекі. Напярэдадні кіраўніца кампаніі «Наш дом» Вольга Карач распавяла ў адмысловым стрыме гэтую гісторыю. Цяпер жа спадарня Вольга з намі на сувязі. Вітаю. Добрый день. Спадарня Вольга, якія апошнія навіны пра Марыну Мацулевіч, што вядома на дадзены момант? На дадзены момант вядома не вельмі шмат. На тэлефон, калі тэлефанаваць на тэлефон Марыны, адказвае нейкі дзядзька, які кажа, хто вы, што вы, пачынае задаваць пытанні, і ведаем толькі тое, што яна ў рэанімацыі. Але я б хацела падкрэсліць, што гэта не першая атака беларускага рэжыма на «Маці 328», і хацела бы нагадаць лёс спадарні Тацяны Канеўскай, якая атрымала 6 гадоў турмы. Гэта таксама маці, якая змагалася за свайго сына, якога незаконна пасадзілі па 328 артыкуле. І спадарня Канеўская, она была даверанай асобай спадарні Святланы Ціхановскай. І ведаеце, вось хацелася б нагадаць пра лёс усіх жанчынаў 328, якія працягваюць на даны момант змагацца за сваіх дзяцей. І вось Марына Мацулевіч у першую чаргу, таму што мы ўсе хвалюемся, мы ўсе чакаем нейкіх навінаў. І зразумела, што калі Марына аказалася ў рэанімацыі пасля менавіта таго, як сілавікі ўварваліся ў кватэру, то гэта не проста так. Мы все вельмі хвалюемся і вельмі хацелі б добрых навінаў. Гэта не проста так, але што магло здарыцца, спадарня Вольга? Ці спадарня Марына Мацулевіч скардзілася на сваё здароўе нейкім чынам? Не, Марына не скардзілася на здароўе. Канешне, зразумела, што барацьба за дзяцей, яна, ну, скажем так, не вельмі добрая
для здароўя рэч, таму што ўсё роўна гэта стрэсы і нервы, але я ўпэўненая, што гэта ніякім чынам не звязана проста з нейкімі звычайнымі захворваннямі. Я ўпэўненая, што калі Марына Мацулевіч у рэанімацыі зараз, то гэта адназначна звязана менавіта з тымі дзеяннямі сілавікоў, які ўварваліся ў кватэру. Тым больш, што Марына хавалася, ужо былі пагрозы, і даже былі пагрозы да прэзідэнцкіх выбараў, былі пагрозы і пазней, таму што яна вельмі актыўная жанчына, і яна вельмі шмат чаго робіць, піша скаргі, і яна шмат судзілася ў сваім жыцці. Я думаю, што вось гэта ўсё менавіта звязана з яе актыўнай дзейнасцю. Але мы побачым, там паглядзім, якія будуць навіны. Але ўпэўненая, што гэта не проста так, што вось чалавеку проста стала дрэнна, і яна там захварэла. То бок, на ваш погляд, што менавіта ў гэты момант улады абралі такі момант, каб адпомсціць ёй, магчыма, затрымаць, завесці нейкую справу? Я ўпэўненая ў гэтым. Я ўпэўненая, што зараз на усіх маці 328 ідзе вялікі ціск менавіта за іх вялікую грамадзянскую актыўнасць і за тое, што яны не здаюцца, яны працягваюць сваю барацьбу нават вось у такі вельмі складаны час. І зразумела, што Марына была адна з тых, хто гэтую барацьбу працягвае. І яна не здавалася вось ні на хвіліну. Спадарня Ольга, вы сказалі, узгадалі пра вось пагрозы на адрас спадарні Марыны. Ці вам, магчыма, вядомы змест гэтых пагрозаў? Ці такія пагрозы таксама паступалі іншым актывісткам руху маці 328? Такія пагрозы вельмі, я б сказала, традыцыйныя. Яны паступаюць у бок усіх маці 328, яшчэ паступалі і на пачатку прэзідэнцкай кампаніі, пасля, таму што, як вы ведаеце, маці 328 нават галадалі падчас прэзідэнцкай кампаніі, каб прыцягнуць увагу да таго, што адбываецца з іхнімі дзецьмі. І зразумела, што вось менавіта такая актыўнасць і тое, што яны робяць, яно не праходзіць міма, а паколькі ўсё ж такі ідзе барацьба і ціск на міліцыянтаў, бо разумееце, што гэта маці 328 у першую чаргу ціснуць на адміністрацыі турам, на міліцыянтаў, на судовую сістэму, то зразумела, што вось гэтыя пагрозы пасадзіць, сфабрыкаваць нейкія там справы, расправіцца, пагрозы фізічнай расправы, яны ідуць пастаянна у бок абсалютна ўсіх актывістаў маці 328, якія вось змагаюцца ўвесь гэты час. Гэта, я б сказала, вельмі звычайная справа, але, на жаль, вось такая звычайная справа, вось такая не норма стала нормай. Спадарня Ольга, вось таксама улічваючы тое, што спадарня Марына скардзілася, судзілася адносна фальсіфікацыі выбараў, скардзілася на Цэнтральную выбарчую камісію, таксама вядомы факт тое, што яна паскардзілася на грамадзяніна Александра Лукашэнку у камітэт дзяржаўнай бяспекі. Але ці ёсць, на ваш погляд, нейкі сэнс скардзіцца ў структуру, якая пакрывае адна адну, ну і фактычна знаходзіцца пад уладай, пад кіраўніцтвам аднаго чалавека, уласна, на якога і скардзілася спадарня Марына? На мой погляд, зразумела, такога сэнса няма. Але вы павінны зразумець маці 328. Гэта жанчыны, якія знаходзяцца ў вялікім адчаі. Іх дзеткі атрымалі па 10 і больш гадоў турмы, і яны вельмі добра ведаюць, што гэтыя справы сфабрыкаваныя, што дзеці сядзяць ні за што і атрымалі такія вялікія тэрміны, яны знаходзяцца ў такіх вельмі цяжкіх умовах, пад катаваннямі, і шмат гучыць і пагроза сексуальнага гвалту, там шмат чаго адбываецца ў гэтых турмах, разумееце? І тут, канешне, маці, трэба сказаць, што яны такія сапраўдныя героі, таму што яны спрабуюць абсалютна ўсё. Яны спрабуюць абсалютна ўсе метады. Іменно я ўжо згадвала галадоўку, але акрамя галадоўкі, зразумела, там і скаргі, і суды, і пікеты. Проста нават немагчыма сабе штосьці прыдумаць, што не паспрабавалі у сваёй барацьбе менавіта маці 328. І калі памятаеце, яны вельмі дапамагалі і ў тым, што там хавалі ютуб-блогераў, і спадара Кабанова, і спадара Петрухіна. Яны дапамагалі актывістам, якія праводзілі розныя пікеты. Вось, ведаеце, яны так вельмі актыўна ўключыліся ў палітычную барацьбу краіны, што зразумела, што гэта немагчыма
могло пройсці міма. І яшчэ б хацела адзначыць адну рэч. Лукашенко сказаў, што ён не ваюе з жанчынамі, але мы вельмі добра ведаем гэта гаспадара. Калі ён так гаворыць, калі ён так кажа, то трэба проста перавярнуць наадварот і чакаць, што вось будзе менавіта новы ціск, новыя рэпрэсіі менавіта супраць жанчынаў. Ну і зразумела, што супраць жанчынаў, хто як не маці 328 сталі такімі жаночымі тварамі грамадзянскай барацьбы ў Беларусі апошнія 5-7 гадоў. Таму зразумела, вось гэты ціск ён быў такім у пэўным сэнсе чаканым, але, канешне, тое, што адбываецца, тое, што ідуць вось такія жахлівыя навіны, гэта ўсё вельмі сумна. І тое, што да спадарыні Марыны ў дом, дзе яна знаходзілася, ўварваліся гэтыя сілавікі, кажа і гісторыя, якая адбылася ў навагоднюю ноч, гэта затрыманне і збіццё Дзмітрыя Усхопава ў Рэчыцы. У краіне, дзе не да закона узброеныя людзі могуць вось так забіваць. Ці можна мы тут таксама правесці нейкія паралелі пра тое, што сапраўды пра краіну, якую Лукашенко аб'явіў краінай, дзе не да законаў, сілавікам цалкам развязалі рукі? Ведаеце, гэта ўсё зразумела, я б сказала, такія звенья аднаго ланцугу. Таму што і калі паглядзець на справу Дзмітрыя Усхопава і паглядзець на барацьбу маці 328, то з пэўнага першага погляда так выглядае, што гэта не палітычная барацьба. Бо там была навагодняя ноч, там хлопец ехаў да маці, пэўна, можа, быў алкаголь, можа, не было, там ніхто не ведае, да? І маці 328 таксама такі артыкул не вельмі палітычны за наркатычныя нейкія там рэчывы, так? Але ўсё ж такі я лічу, што ўсе гэтыя справы яны палітычныя. І як раней ўжо былі выпадкі, калі людзей збівалі і забівалі, у тым ліку навагоднюю ноч, я хацела б нагадаць, што гэта не першы выпадак, калі міліцыянты забіваюць менавіта вось у гэтую ноч людзей проста так. Так і тое, што вось адбываецца з Марынай, гэта ўсё, я б сказала, такая агульны малюнак усяго, што адбываецца ў краіне. Вось гэтыя палітычныя рэпрэсіі, спадарыня Канеўская, напрыклад, яна ўжо прызнаная палітзняволенай, зразумела, гэта ўжо такая вяршына усяго беспредзела, усяго таго гвалта, які прыйшоў у Беларусь. Але тое, што ўсё гэта было раней, і грамадства не рэагавала на гэтыя ўсе выпадкі, бо з 328 гэта ж не першая гісторыя, і гэта не гісторыя 2020 ці 2021 года. Гэта гісторыі 2013, 2014. І людзі раней як казалі: ён быў там п'яны, зразумела, яго пабілі, ён памёр, да? Гэтыя наркаманы, зразумела, што з імі яшчэ рабіць, трэба даваць ім пэўныя 10 гадоў турмы, а то і смяротнае пакаранне, няма ніякіх праблемаў, хай не прымаюць наркотыкі, ўсё будзе нармальна, да? Але атрымалася, што ўсё ж такі вось усе гэтыя справы, усе гэтыя кейсы, якія былі вось раней, і з 328, і проста з нейкімі людзьмі, якіх затрымлівалі і забівалі у пастарунках міліцыі, гэта ўсё і зрабіла магчымым усе гэтыя рэпрэсіі, якія ідуць зараз, увесь гэты тэрор. Таму, калі мы хочам вярнуцца ў краіну, дзе ўсё ж такі ёсць закон, мы павінны для сябе вельмі так ясна уяўляць, што закон павінен быць аднолькавы для ўсіх. І не мае значэння, гэты чалавек прымаў алкаголь ці прымаў нейкія наркатычныя рэчывы, яго нельга забіваць. І суд павінен быць таксама, скажем, справядлівы і сумленны, і адкрыты, да? І каб людзі маглі даказаць, калі яны лічаць, што яны невіновныя, они маглі даказаць вось гэтую сваю невіновнасць. У нас зараз такога няма. Але я вельмі спадзяюся, што настане час у бліжэйшым будучым, калі ўсё ж такі Беларусь вернецца менавіта ў законнасць, і мы зможам і перагледзець гэтыя справы, і мы зможам пакараць тых, хто зараз вінаваты ў забойстве і Дзмітрыя Усхопава, і Романа Бандарэнкі, і 328. Я б хацела нагадаць, што у 2021 годзе нам вядома як мінімум пра 2 смерці 328 у калоніях, і зноў-такі ніхто не панёс ніякага пакарання, не было ніякага следства, што там адбылося з гэтымі маладымі людзьмі, чаму яны загінулі ў калоніях.
І калі чалавек атрымаў нават такі вялікі турэмны тэрмін, гэта не азначае, што яго трэба забіваць, і гэта не азначае, што безумоўна, спадарня Ольга. вяртаюць Таму застаецца толькі спадзявацца на гэты справядлівы суд. Дзякуй вам вялікі за гэтую размову. Ольга Карач, заснавальніца і кіраўніцтва міжнароднага цэнтра грамадскіх ініцыятыў «Наш дом» і спадарства. У працяг нашай тэмы чарговая ахвяра так званых сілавікоў Дмітрый Усхопаў. Працаўнік рэчыцкага філіялу Гомель-Аблгазу Дмітрыя затрымалі 31 снежня, амаль за гадзіну да поўначы, калі ён ехаў да маці сустракаць Новы год. Сведкі прызнаюць, што Дмітрый Усхопаў быў нецвярозы, а на прыпынку яшчэ піў шампанскае са знаёмымі. Пры затрыманні Усхопаў паводле міліцыянтаў супраціўляўся, а 23:06 да таго прыпынку выклікалі дадатковы нарад міліцыі, які даставіў затрыманага ў РАУС. Смерць зафіксавалі а 1:20 уначы 1 студзеня 2022 года. У Дмітрыя Усхопава засталася 5гадовая дачка. З намі ў студыі юрыст Народнага антыкрызіснага ўпраўлення Артём Праскаловіч. Спадар Артём, добрый вечар. Калі разглядаць гэтую справу з юрыдычнага пункту гледжання, ці мусім мы дачакацца нейкага афіцыйнага разбіральніцтва гэтай справы, ці можам мы ўжо казаць пра тое, што гэта за трагедыя, ці гэта няшчасны выпадак, ці гэта забойства, ці гэта ненаўмыснае забойства у выніку нанясення нейкіх цяжкіх цялесных пашкоджанняў? Да, если отбросить эмоции, можно говорить о том, что это в любом случае чрезвычайное происшествие. Потому что лицо после посещения им РОВД оказалось в больнице, а после погибло. В первую очередь обратимся к тем инструкциям, которые должны использовать представители правоохранительных органов. Ну, ласно, что они мусили сделать? Не все инструкции есть в открытом доступе, но я переговорил с коллегами, переговорил с лицами, которые несли службу также ранее во внутренних войсках. Они говорят о том, что однозначно, если лицо находится в состоянии сильного алкогольного опьянения, была установка всегда сразу же, незамедлительно доставлять в учреждение здравоохранения, как раз-таки во избежание вот таких недоразумений, когда человек упал, действительно сам в силу своего состояния ударился, после этого возникают претензии к представителям органов внутренних дел. Отсматривая видео, которое было опубликовано в пропагандистском канале, не знаю, там распространялось ли оно через средства массовой информации в Республике Беларусь, я делаю какой вывод? Оно нарезано в очередной раз так, как удобно пропаганде и правоохранительным органам. То есть, если нам говорят о том, что он самостоятельно пришел, а после его доставляли в учреждения здравоохранения якобы на освидетельствование, то почему мы не видим кадров, как его выводят и где он сам выходит? Зато сегодня следчий комитет кажет, что 4,3 промилле алкоголя ў крыві. Ці вы, спадар Артём, калі-нибудь бачили человека с такой колькостью промилле ў алкоголя? Ці може он самостойно рухаться, ходить, оказывать супротив? Все же это крайне индивидуально, как свидетельствуют все судебно-медицинские эксперты. Кому-то достаточно 1 промилле, чтобы лежать, кому-то 6, чтобы сесть за руль и быть в состоянии управлять транспортным средством. Обращает на себя просто непоследовательность изложения фактов со стороны Следственного комитета. Первоначально речь шла о том, что человек находился просто в состоянии алкогольного опьянения. Здесь можно говорить о том, что зачем вообще до сих пор в Беларуси существует ответственность за появление в состоянии алкогольного опьянения в общественном месте, если человек не ведет себя вызывающе, не распивает спиртные напитки в общественном месте. То есть это в принципе неоднозначная норма. При этом государством антиалкогольных как бы препятствий никаких не предпринимается, программ, ну, очевидно, для того, чтобы собирать акцизы. Сегодня же уже Следственный комитет заявил, что он вел себя вызывающе, приставал к прохожим. Тогда это действительно могло привлечь внимание представителей правоохранительных органов. Далее были комментарии о том, что они вызвали подкрепление. Не везде просматривается эта информация. Возникает опять-таки вопрос, так сильно был пьян человек или он был способен оказать сопротивление не только 2 лицам, имеющим средства
но и еще и прибывшему подкреплению. Вот. Опять же, как я говорю, непоследовательность дальнейших действий. То есть, если он находился в состоянии такого сильного алкогольного опьянения, по какой причине его сразу не доставляли в учреждение здравоохранения, видя, что человек на грани отравления, потери сознания. Так, ранее доставляли людей. Да, но сейчас они не функционируют, насколько мне известно. В любом случае прослеживается как минимум некая халатность в действиях того наряда, который его доставлял. И, по моему разумению, здесь должно быть отстранено от руководства на время проведения разбирательства начальства РОВД, для того, чтобы они не имели возможности оказывать какое-либо давление на проверку. Мы этого не видим. Все комментарии, которые мы видим, они прослеживаются односторонне. Они говорят только о состоянии, поведении погибшего лица, о его каких-то предыдущих привлечениях к административной или уголовной ответственности, о его состоянии, о том, что при нем было найдено, и никак не характеризуют действия лиц, которые его задерживали, которые его с ним работали. Дзейнічалі згодна з законодаўством. Да, это отдельная боль, потому что в начале года прошлого На что законодавство дозволяет сбивать людей до смерти? Об органах внутренних дел, к сожалению, приводится в такое состояние, которое позволяет максимально по своему усмотрению, не ограничиваясь какими-либо критериями объективными, действовать представителям силовых ведомств по малейшему подозрению на какую-либо опасность в отношении них со стороны любого белоруса, находящегося на улице. Далей, вось, дарэчы, у нас ёсць дакладная пазіцыя сваякоў і родных, так? Вот Святлана Герасимович, сястра памерлага Дмітрыя Усхопова, кажа: «Мяне абвінавацілі, што я прадаю інфармацыю СМІ, пишут паклёп на мяне і майго забітага брата, але мяне не зламаць, моя воля моцная. Нікога не прабачу», далей спадарня Святлана дадае. «Калі мяне пастараюцца прыбраць, ведаеце, што я шматдзетная маці, юрыст, жанчына, якая працуе на 2 працах, і няўцешная сястра забітага брата». І адразу мы бачым, як дзяржаўная прапаганда ў гэтых памыйных тэлеграм-каналах накінулася на спадарню Святлану. Вось як гэтыя пагрозы ўспрымаць? Чаму гэта дазваляе сабе дзяржаўная СМІ, там, альбо, ну, скажем так, афіцыйны канал, там, такі як там Губазик, альбо Желтые сливы? Ну, почему позволяет? Потому что в Беларуси, к сожалению, взят курс на полную защиту представителей правоохранительных органов, представителей государственных СМИ. Естественно, в одних и тех же ситуациях, когда в отношении простых граждан возбуждаются уголовные дела за простой комментарий, в отношении лиц, которые приближены так или иначе к власти, в которой режим нуждается, никаких уголовных дел, проверок и так далее возбуждаться не будет. В данном случае примечательно то, что проводится проверка, хотя в других подобных случаях, по случаю смерти того же мигранта на границе, сразу же возбуждается уголовное дело. В принципе, когда человек умер при таких специфических обстоятельствах, это является достаточным для того, чтобы возбудить уголовное дело. Почему это важно? Потому что в рамках возбужденного уголовного дела по-другому фиксируются все доказательства, по-другому проводятся следственные действия, более жесткий контроль, более жесткая отчетность. Когда проводится проверка, она вся закончится, ну, простым отказом в возбуждении уголовного дела, который, к сожалению, родственники будут бесконечно обжаловать, но, как показывает даже уголовное дело по факту гибели Романа Бондаренко, по факту убийства его, мы видим, что даже оно прекращено за невозможностью установить лиц, хотя прекрасно известно, кто это, то здесь, к сожалению, мы понимаем, что какое бы ни было законодательство в Республике Беларусь, к сожалению, практика его применения, она однобокая и применяется только в качестве репрессивной, но не в качестве того, чтобы восстановить справедливость и истину по делу. Господар Артём, на ваш погляд, ці сам Лукашенко можа нейкім чынам паўплываць на гэтую сітуацыю, бо калісьці ён, напрыклад, выступаў там пасля рэзанансу ў СМІ, апісваючы гэтую сітуацыю, мог назначыць там распачынанне крымінальнай справы, праз нейкія праверкі праходзіла справа. Ці ён усё ж такі зноўку, як у выпадку з Романам Бондаренком, скажа, што Дмітрый Усхопаў наркаман, п'яніца, памёр, ну і...
Я думаю, что в случае с Романом Бондаренко он взял уголовное дело под личный контроль. Мы видим эффективность этого личного контроля на сегодняшний день. В данном случае, я думаю, что после того, как будут достаточно подчищены все материалы, так сказать, когда уже перестанут ошибаться в показаниях и свидетельствах представителей правоохранительных органов, мы дождемся комментария от Лукашенко в духе того, что раздувают проблему из смерти обыкновенного алкоголика и наркомана. Но я думаю, что в Беларуси следует стремиться к тому, чтобы любой алкоголик и наркоман мог живым доехать до своей матери в новогоднюю ночь. Никакие критерии личностные человека не могут служить обоснованием того, чтобы применять к нему непредусмотренную силу, чтобы каким-либо образом его оскорблять. Ну, мы видим перегибы со стороны правоохранительных органов и до 2020 года. Сейчас им дан полный карт-бланш. В 2019 году в августе проходило совещание, посвященное как раз-таки качеству работы правоохранительных следственных органов, где поднимались именно проблемные вопросы необоснованное чрезмерное применение силы со стороны милиции, скажем так, и потом по фактам покрывательства со стороны Следственного комитета, со стороны прокуратуры. Были факты давления даже на судей. Вот. Все прекрасно помнят видео, облетевшее интернет, когда задерживают инвалида и делают ему подсечку, сбивают с ног, когда человек никак не оказывает сопротивления. Поэтому какие бы здесь реальные обстоятельства дела не были, мы однозначно уже можем говорить о том, что вероятность того, что представители правоохранительных органов действовали в соответствии с законом, снижается, а вероятность того, что они превышали свои полномочия, увеличивается. Тым больш, што я думаю, нас яшчэ чакаюць новыя злівы ад кіберпартызанаў і іншыя. Дзякуй вам вялікі за гэтую размову. Артём Праскаловіч, юрыст народнага антыкрызіснага управлення, быў з намі ў студыі. Гісторыя Дмітрия Усхопова – это не першы выпадак гвалту ў міліцэйскіх пастарунках. Не ўпершыню адбываецца і тое, што затрыманыя становяцца ахвярамі так званых сілавікоў. Можна ўзгадаць, як у 2020 годзе прагрымела гісторыя ўжо ўзгаданага у нашай студыі Романа Бондаренкі. Але пра колькі такіх гісторый было забыта. Зараз паспрабуем узгадаць толькі некаторыя. 2007 год. Мінчука Барыса Пархімчыка затрымалі каля ягонага дому. Мужчына быў п'яны, таму яго даставілі ў выцвярэзнік, але неўзабаве адпусцілі. Ступень алкагольнага ап'янення аказалася лёгкай. Прыкладна праз 9 гадзін цела Барыса знайшлі ў назіральнай яме для аўтамабіляў на тэрыторыі Рус Першамайскага раёну. Паводле судмедэкспертаў, смерць наступіла з-за чэрапна-мазгавой траўмы і пералому пазваночніка. У крыві ў мужчыны была знойдзена ўжо смяротная доза алкаголю. Крымінальную справу наконт смерці Барыса Пархімчыка так і не завялі. Роўна праз 10 год, а дакладней у ноч на 1 студзеня 2017 года 28-гадовы Андрэй Гаўрош трапіў у шпіталь з агнястрэльнымі раненнямі. Так для яго абярнулася сварка з міліцыянтам Русланам Салаўёвым. Міліцыю выклікалі суседзі Гаўроша, каб супакоіць шумную кампанію, але яны дакладна не чакалі, што міліцыянт зробіць гэта 2 кулявымі стрэламі у нагу і спіну. Гледзячы на тое, што экспертыза абвергла словы міліцыянта пра стрэл у мэтах самаабароны, міліцыянта Руслана Салаўёва прызналі пацярпелым. Вось Андрэй Гаўроша суд прызнаў вінаватым у непадпарадкаванні праваахоўніку і гвалце супраць яго і прысудзілі Мінчуку ажно 5 гадоў хіміі. Выходжу. Апошняе слова 31-гадовага Романа Бондаренкі, якога ў двары ўласнага дому ў лістападзе 2020 года затрымалі нібыта супрацоўнікі міліцыі. Праз 2 гадзіны маладога чалавека збітага і без прытомнасці даставілі ў РУС цэнтральнага раёна Менску. Яшчэ праз паўгадзіны ў стане комы яго прывозяць у больніцу хуткай дапамогі, дзе ён памірае ў выніку чэрапна-мазгавой траўмы. Паводле расследавання ініцыятывы «Байпол» да смерці Бондаренкі датычныя набліжаныя да Лукашэнкі Дзмітрый Шакута і Дзмітрый Баскаў, таксама прэс-сакратарка Лукашэнкі Наталія Ісман. І вось новая ахвяра. Дмітрий Усхопаў быў затрыманы ў навагоднюю ноч у стане алкагольнага ап'янення. Праз непадпарадкаванне да яго ўжылі фізічную сілу, пасля чаго даставілі ў рэчыскі РАУС, адкуль павезлі на медагляд у раённую лякарню, а ўжо ў гадзіну ночы 20 хвілін мужчына памёр. Паводле следчага камітэту ў крыві Усхопава 4,3 праміле алкаголю, у мачы сляды марыхуаны,
пры сабе нібыта знойдзены пакетик з гэтым рэчывам. З намі на сувязі кіраўнік Народнага антыкрызіснага ўпраўлення Павел Латушка. Спадар Павел, вітаю вас. Вітаю вас. Як Народнае антыкрызіснае ўпраўленне разглядае вось гэтую жудасную трагедыю, якая адбылася ў навагоднюю ноч у Рэчыцы? Ну, што звяртае на сябе ўвагу, перадусім тое, што якраз такі Лукашенко, нелегітымны узурпатар улады ў Беларусі, абвесціў гэты год годам гістарычнай памяці. І тут мы прасочваем, бачым абсалютныя гістарычныя паралелі. Паралелі 20-го стагоддзя ў гісторыі Беларусі і паралелі, якія адбываюцца на нашых вачах, на відавоку. Фактычна мы ведаем, што самай галоўнай трагедыяй для беларусаў у 20 стагоддзі з'яўляўся фашызм і тое, што ажыццяўлялі нацысты на тэрыторыі нашай краіны. Сёння мы павінны ўводзіць уже тэрміналогію, якая ўжо гучыць, зразумела, ў сродках масавай інфармацыі з вуснаў экспертаў і палітыкаў, лукашызм. Гэта тая з'ява, якая на сёння дзейнічае на тэрыторыі Беларусі, і менавіта гэта злачынствы, якія ажыццяўляюцца менавіта лукашызмам і лукашыстамі на тэрыторыі нашай роднай беларускай зямлі. Гэта гістарычныя паралелі, якраз якія прыдатныя да так званага года гістарычнай памяці, які абвясціў узурпатар. Ну, важна адзначыць, што зразумела, што ўсё, што зараз адбываецца ў Беларусі і з гэтай смерці Дмітрия Усхопова і той гвалт, які ажыццяўлялі лукашысты, лукашызм у адносінах да беларусаў, асабліва пачынаючы з 2020 года, гэта смерці, гэта забойствы, гэта тое, што ажыццяўляецца ў турмах, гэта ўсё будзе, конечно, мець прававую ацэнку ў перспектыве. Можна сказаць, што колькі б мы не казалі, ну калі ж гэты суд усё ж таки наступіць, але я перакананы, што ён наступіць. Нацыянальны беларускі суд будзе разглядаць усе гэтыя справы. Пазней, калі гэта не атрымаецца на нацыянальным узроўні, магчыма і ставіць пытанне пра міжнародны пераслед у гэтых злачынцаў. Так што все гэтыя прававыя інструменты будуць задзейнічаны. Усе тыя, якія ажыццяўляюць гэтыя злачынствы, яны, конечно же, будуць пакараны. Як бы не падавалася, што сёння тое, што я кажу, гэта все ж таки нейкім сэнсе толькі словы. Не, будуць за гэтым і адказнасць, і яна адказнасць немінуюча наступіць у адносін да тых, хто ажыццяўляе гэтыя злачынствы. Я вспоминаю жнівень 2020 года, тады прэс-канферэнцыю ў Коордынацыйнай радзе ў Мінску. І тады я сказаў, што фактычна рэжым адкрыў скрыню Пандоры. Бо калі людзей забіваюць, калі людзей падвяргаюць гвалту, і калі ніхто за гэта не адказвае, гэта будзе далей развівацца. І, на жаль, тое, што мы бачылі ў навагоднюю ноч, тое, што мы пачулі пра падзеі ў навагоднюю ноч, гэта пацверджаннем гэтага. Да той пары, пакуль не будуць следствы, пакуль не будуць пакараныя тыя, хто вінаваты, пакуль мы не зачынім гэтую скрыню Пандору з пункту гледжання заканадаўства, да гэтай пары усе мы будзем знаходзіцца пад пагрозай паўтарэння такіх сітуацый, як у гэтую навагоднюю ноч. Прынам, нават самым скромным падлікам мы ўжо маем каля 27 ахвяраў лукашызму. Навошта лукашысты папаўняюць гэты спіс? Навошта яны пастаянна разганяюць гэтую сітуацыю? Вы ведаеце, гэта ўжо спрацоўвае сістэма. Гэта не тое, што хтосьці там уже спецыяльна дырыжуе і спрабуе арганізаваць тое, што адбылося навагоднюю ноч. Гэта фактычна, калі людзі, дзякуючы таму, што яны падтрымліваюць нелегітымнага кіраўніка, атрымалі абсалютны карт-бланш. Карт-бланш на злачынства. Гэта фактычна ліцэнзію на забойства, якое яны могуць ажыццявіць у любой кропцы на тэрыторыі Беларусі альбо па-за межамі Беларусі і не рызыкаваць адказнасцю. Патэнцыйная рызыка, конечно, існуе ў перспектыве, і яна, зразумела, адказнасць наступіць. Я пацвярджаю гэты тэзіс. Але на сённяшні дзень адказнасць не наступае. Таму яны могуць рабіць все, што заўгодна, і ажыццяўляць гэтыя злачынствы кожнага дня, гвалтуючы беларусаў у турмах, затрымліваючы беларусаў, выносячы адпаведныя прысуды неправавыя. Мне ўспамінаюцца тут таксама словы нямецкага
пастора Мартина Немеллера, які сказаў калісьці, бадайжа пасля наведвання канцэнтрацыйнага лагера ў Дахау у Нямецчыне ў 1946 годзе. Калі нацысты прыйшлі за камуністамі, я маўчаў, бо гэта ж я ж не камуніст. Калі нацысты прыйшлі за сацыял-дэмакратамі, я таксама маўчаў, бо я ж не сацыял-дэмакрат. Калі яны пазней прыйшлі за членамі прафсаюзаў, я ж не член прафсаюзаў, я таксама маўчаў. Пазней яны прайшлі за габрэямі, і таксама я маўчаў, бо я ж не габрэй. Калі яны прыйшлі за мной, уже не было каму стаць у абарону за мяне. Так вось пытанне таксама да ўсіх нас, да жыхароў Рэчыцы, да ўсіх беларусаў, ці мы будзем бараніць свае правы. Бо фактычна кожнага дня гэтая бяда можа пагрукацца ў дзверы кожнага з беларусаў. Бо калі мы не зменім гэтую сістэму, яе трэба змяняць. Яна абсалютна антынародная, антылюдская, яна пачварная, агідная сістэма, якая створана ў 21 стагоддзі, якая сёння называецца лукашызм, створана гэтай уладай 27 гадоў. Дмітрыю Схопаву таксама 27 гадоў, і 27 гадоў функцыянуе гэта агідная сістэма на тэрыторыі Беларусі, якая набірае абароты і праяўляецца вельмі негатыўна. Спадар Павел, у нас літаральна застаецца хвіліначка на размову. Я б хацеў бы у вас запытацца, як у былога чыноўніка у сістэме, чаму чыноўнікі маўчаць? Няўжо яны не бачуць, наколькі развярнуліся гэты махавік рэпрэсіяў, куды ідзе Беларусь? Ну, зразумела, гэта баязлівасць, гэта тое, што ўсё ж такі з'яўляецца перасцярогай для ўсіх, каб не зрабіць крокаў. Я неаднойчы казаў, ну вось прыклад нават Паўла Латушкі, які пайшоў супраць гэтай сістэмы, атрымаў 6 крымінальных справаў. І ўсё, што з гэтым звязана. Так той же чыноўнік думае, ну пайду я гэтым шляхом, і што для мяне будзе. Я перакананы, і зноў ж такі пацвярджаю, усе мае кантакты з чыноўнікамі паказваюць 80-90% адсоткаў супраць Лукашэнкі. Гэта напэўна. Але вось гэты момант крытычны для іх не наступіў выбару. Вось нам трэба ствараць гэты крытычны момант выбару. Заўтра ён наступіць, дай Боже, паслязаўтра, але мы павінны на яго працаваць. Дзякую вам вялікі за гэтую размову. Павел Латушка, кіраўнік Народнага антыкрызіснага ўпраўлення. Да гэтай тэмы, да тэмы забойства Дмітрыя Схопава мы яшчэ абавязкова вернемся цягам нашай студыі. А зараз у працяг тэмы Алеся Стогава, расіянка, якая ў 2020 годзе падчас так званых выбараў апынулася ў Беларусі. Яна ўзгадвае пра святочны настрой і эмацыйны ўздым увечары пасля галасавання. Разам з сябрамі і тысячамі беларусаў Алеся пайшла гуляць па Менску, а потым пачалося сапраўднае пекла. Вось гісторыя Алесі Стогавай. Я была в Минске. Это была как турист, отдыхала. Совмещала вместе со своей работой удаленной. В сам день выборов все вышли на улицу, и мы тоже пошли гулять. Все шли, радовались, улыбались. И поэтому, когда я встретила шеренгу из людей в форме, я не ожидала, что они нас, я не скажу слово, задержат, что они на нас нападут. Избили сразу, запихали в автобус. Там один человек, то ли майор, то ли капитан. И я к нему подошла и сказала, что я вообще гражданка другой страны, из России. И я в шоке от происходящего, что вы, грубо говоря, похитили нас всех, и вы не даете ни позвонить родственникам, сообщить, где я. Можно я хотя бы позвоню в посольство, консулу, кому-то из своих родных, сообщу, где я боюсь за свою жизнь. Вот. Он такой, да, конечно, не беспокойтесь, мы потом вас всех отпустим. Вот. Но я так поняла, что у них была такая психологическая игра, потому что они всем обещали, что мы вас отпустим. И был даже такой момент, там одна пара, они их отпустили из автобуса, дали им отойти там пару метров, а потом догнали, ударили снова дубинками. То есть такая забава. Но потом приехал уже большой автозак именно. Сначала загрузили в автозак парней, а потом начали грузить нас, девушек. А в эти стаканы, метр на метр какой-то размер, железный. Я попала туда с девушкой вдвоем. И мне пришлось ее посадить к себе на коленки, потому что было тесно и невозможно по-другому. И у нее еще началась паника, она начала задыхаться. У меня была белая ленточка на руке. Для меня это был как символ честных выборов. Поэтому в стакане я эту ленточку сняла. И, наверное, отчасти рада, потому что когда я уже была в Окрестино, я знаю, что многих ребят, девчонок за какие-то такие символику их очень сильно били. Как я потом узнала, ребят, молодых людей, мужчин, их просто кидали в этих стаканах по 5. И крики людей. Мы должны были от автозака бежать по коридору
живому коридору, по бокам стояли вот эти сотрудники с палками, щитами. Они, девчонок, я так помню, они нас не били, ребят били. На нас они просто орали, типа «шлюхи, суки, бегите». А в самом Окрестино уже были, я так понимаю, сотрудники Окрестина, причем это были совершенно молодые ребята. Это практически были дети. Им всем было по 20 там, с небольшим лет. И от этого было еще ужаснее, потому что я видела, как они избивали мужчин взрослых, как они издевались над взрослыми женщинами, били, и мне был шок. Нас у девчонок всех поставили лицом к стене, нельзя поднимать глаза от пола, ты должен упереться лбом в стенку, руки у тебя должны быть заведены назад, тебе нельзя шевелиться, тебе нельзя поднимать глаза, тебе нельзя ничего говорить, ты должна просто исполнять команды. И вот и они постоянно тебя кричат. В таком положении они потом начинают кричать, что снимают все личные вещи, цепочки, кольца, сумки, все давайте. Вот. И я постоянно дергалась, я постоянно оглядывалась, я почему-то для себя поставила цель, что мне нужно запомнить, где я и кто это делает. Ко мне подошел известный уже на этот момент Евгений Врублевский, один из самых таких жестоких молодых людей, который там работал, которому нравилось прямо издеваться и пытать людей. Он ко мне подошел и, схватив за шкирку, дважды ударил меня об стенку лицом с криком типа «Сука, что ты тут вертишься? Я тебе покажу, как стоять». Я испугалась, но я продолжала твердить свою любимую фразу «Я гражданка Российской Федерации, не надо меня трогать, не смейте меня трогать». И вот эта фраза как-то сработала, что девчонок всех, как сказать, обработали, то есть сняли с них личные вещи, провели какой-то личный досмотр, а я осталась в коридоре. То есть они все-таки ко мне не рискнули подойти и насильно как-то меня там раздеть, еще что-то. То есть я один из таких свидетелей, который наблюдал, как они стали ребята к стенке, как они измывались. И они их заставляли вставать на колени. А потом им тоже было недостаточно. Они начинали их вот такими полуголыми на коленях, начинали бить по голому телу дубинками. Я видела, как просто кровь разлетается от того, как они бьют по телам, как они стонут, кричат эти ребята, мужчины. Я видела, как там седой мужчина, он совершенно ровно стоял, а его вот этот молодой парень начинает мочить, бить и кричит: «Сука, я тебе сказал по-другому стоять». Ну, это просто издевка была. И когда я от такого легкого шока отошла, и я не могла на это смотреть спокойно, меня настолько трясло от того, что я не могу ничего сделать. И в какой-то момент я к одному из этих изергов обратилась и говорю: тебе нормально, тебе нравится издеваться, что он тебе сделал такого? И он продолжил игру, он сказал такую фразу, типа: а что я такого делаю? Я разве кого-то бью? И улыбается, смеется. Я говорю: да, ты только что человека бил, я видел. Он такой: кого? Его? И он подходит к человеку, которого он только что бил, и при мне начинает его бить дубинкой, и у человека просто кожа разрывается на ноге от того, что он его бьет. И он такой: что, это раз бить? Кто сказал, что я бью? И начинает смеяться, издеваться. И я понимаю, что все, диалог здесь невозможен, что он видел во мне зрителя, ему нравится эта вся картина. И я просто отвернулась. И он тогда ко мне подошел и сказал, типа сука, ты вот если будешь там самая умная, будешь там выделываться, так мы тебя по кругу пустим. Типа, бутылку поставим, что тебе надо? Они привели с улицы как раз одного из этих людей в черной форме. И вот он единственный, кто был взрослый, он был старше меня явно, он был прям взрослый мужчина. Они ему сказали такую фразу: вон твоя, типа, из России, разбирайся с ней сам. Были слухи, что там мог быть российский ОМОН. Не удивлюсь, если это был как раз российский ОМОН. В общем, он подошел, он вообще со мной не яшкался, ничего не спрашивал, он просто там меня схватил за шкирку, сразу меня затащил в комнату, где мы с ним наедине остались. Там он начал мне угрожать, что он меня изуродует, выбьет зубы, что меня там изувечат, что если я сейчас сама не сниму с себя золотые кольца, там не расшнуруюсь, то он типа будет меня избивать и типа изувечит меня. Я помню, у него было кольцо обручальное, и у меня, наверное, как по психологии жертвы, я решила личную тему затронуть. Я говорю: ты с своей женой также общаешься? Типа, представь, чтобы с ней так общались. Он такой: моя жена не такая, как ты, она не ходит на все эти там вот эти митинги, все это она сидит дома. После этого он еще дал мне поддых, а там такая была, как кушетка. То он меня на эту кушетку повалил и начал сдергивать с меня кольца. Потом туда зашел другой молодой сотрудник ЦИПа. И мы опять же вот это вывернул руки назад за спину, согнул меня. И в таком положении повел меня куда-то вверх по лестницам в камеру. И вот уже в камере, в которой я и провела 4 суток, я и оказалась.
Ну што ж, вяртаемся да асноўнай тэмы сённяшняга эфіру. Тэма смерці Дмітрыя Усхопава і рэакцыю на яе ў гэтак званых дзяржаўных СМІ абмяркуем з медыаэксперткаю Марыяй Садоўскай-Колмач. Вітаю. Добрый день. Марыя, 1 студзеня з'яўляецца афіцыйная заява Міністэрства ўнутраных справаў пра тое, што навагодняя ноч у Беларусі прайшла спакойна, без аніякіх здарэнняў. Потым на наступным дзень у незалежных медыях з'яўляецца інфармацыя пра забойства, пра смерць Дмітрыя Усхопава з Рэчыцы. Як думаць, улады спадзяваліся, што ніхто не даведаецца, што нешта было не так і можна было травіць байкі пра спакойную і ціхую Беларусь? Ну, гэта навагодні уікенд, тому, магчыма, проста статыстыка, якую падавалі міліцэйскія нейкія аддзяленні ці участкі ў МУС, яна была недакладнай. Тым больш, што з таго, што зараз кажуць улады, яны сцвярджаюць, што смерць адбылася ўжо ў шпіталі, так? Таму, магчыма, гэта, канешне, было і як бы мэтаскіравана, а магчыма, да МУС проста не дайшла статыстыка, альбо МУС не палічыў гэтую смерць вартай сказання таго, што ў Беларусі была неспакойная навагодняя ноч. Дарэчы, калі верыць інфармацыі тэлеграм-каналу «Матольк памагі», па ўсім інструкцыі мужчыну ў цяжкім стане мусіла даставіць у шпіталь машына хуткай дапамогі. Аднак яе дастаўлялі на аўтамабілі УАЗ, якая, уласна, і належыць да ўнутраных войскам. Таксама яшчэ адна інфармацыя пра тое, што Дмітрый Усхопаў у 2018-19 гадах служыў у 5-й ССО, супрацоўнікі якой і забілі пратэстоўца Геннадзя Шутава ў 20-м годзе, аднак сам Дмітрый не прымаў у гэтым удзелу, паколькі пасля службы ў арміі вярнуўся на гражданку ў Рэчыцы. Аднак пазней жа ж, пасля таго, як гэта гісторыя трапіла ў незалежныя медыі, следчы камітэт апублікаваў заяву пра тое, што супрацоўнікі міліцыі дзейнічалі згодна з заканадаўствам, показалі відэа, нейкія нарэзкі. Ці ўсё ж такі ёсць усё ж такі давер да такіх відэа, таму што ўжо і раней публікавалі рознага кшталту відэа і па ўсей верагоднасці Беларусі выказвалі вялікую, ну, скажем так, недавер да такіх відэаматэрыялаў. Ну, давайте мы разберем вось гэты камунікацыйны сапраўды аспект, які складаецца з двух частак. Па-першае, тое, што міліцыя або паліцыя ў любой краіне, дзе адбываецца медыа-падзея і кажуць пра гвалтоўную смерць чалавека ад рук паліцыі, рэагуе абаронча, гэта звычайна. Так іх вучаць, у іх такія медыа-трэнінгі, вы не пабачыце іншай рэакцыі паліцыі, ну, у большасці выпадкаў. Яны будуць шукаць сведчанняў таго, што міліцыянты ці паліцыянты дзейнічалі згодна з правіламі, як мінімум тых, якія яны могуць паказаць. Дзесьці гэта будзе, напрыклад, запіс камеры, якая ёсць у паліцэйскіх, так, напрыклад, у Амерыцы. Дзесьці яшчэ. Але, канешне, розніца Беларусі з іншымі краінамі ў тым, што ў большасці выпадкаў там было б судовае разбіральніцтва, якое пасля прааналізавала кадр за кадрам, што адбываецца, ці сапраўды нічога не было парушана, і ці сапраўды гэта відэа можна лічыць доказам таго, што чалавекам нічога не адбылося. Але другая частка вашага пытання пра давер, яна больш цікавая, таму што ў сітуацыі пасля смерці Рамана Бандарэнкі, пасля таго, як журналістка Кацярына Барысевіч і ўрач, якія абнародвалі сапраўдныя дадзеныя пра адсутнасць прамілля ў ягонай крыві, трапілі ў турму, калі людзі адседзелі фактычна за тое, што яны не пабаяліся даць афіцыйную медыцынскую інфармацыю іншым грамадзянам, канешне ж, давер да любых відэа, да любых даведак, да любых нейкіх дакументаў, якія будуць прадстаўляць альбо міліцыя, альбо праўладныя тэлеграм-канал, даволі нізкі. І я нават здзіўляюся таму, што яны вырашылі ўсё-такі выкласці гэтыя відэа, выкласці гэтыя дакументы, таму што, ну, здавалася б, навошта, калі і так усе ведаюць, што б не было, за іншую версію рэальнасці ўсё роўна можна трапіць у турму. Таму, ў прынцыпе, яны маглі б сказаць проста: верце нам, гэты чалавек быў п'яны, альбо верце нам, нічога не адбылося. Розніцы б ніякай не было. Тыя, хто не вераць, яны б не верылі і так. Тыя, хто давяраюць міліцыі, ім дастаткова словаў, дастаткова нейкіх заяваў.
Ну, то бок, нават яшчэ да з'яўлення афіцыйных дадзеных, што знаходзілася ў крыві загінулага, яго ўжо назвалі алкаголікам, наркаманам, але яшчэ, апроч гэтага, пасыпаліся, ну, такія недвузначныя абразы на адрес родных. На адрес родных у тых жа тэлеграм-каналах тыпу «Жоўтыя злівы» альбо «Азаронкі». Гэта навошта робіцца? Навошта ачарняць яшчэ родных гэтага забітага чалавека маладога? Ну, і з таго, што я магу зразумець, калі гэта так, я не правярала. Некаторыя з родных падзяліліся здымкамі з мабільнага тэлефона альбо з іншай прылады цела загінулага, так? І гэтыя здымкі нейкім чынам у пэўны момант трапілі ў тыя медыа, якія ў Беларусі дзяржава прызнае экстрэмісцкімі, як і бачыце, дарэчы, так? І, значыць, магчыма, менавіта з-за гэтага пайшла такая крытыка родных, таму што можна запужаць урачоў, можна запужаць, магчыма, журналістаў, але вельмі цяжка запужаць чалавека, які ў гэты момант вельмі востра перажывае гора ад смерці свайго блізкага. Так, яшчэ не прыдумалі спосабы, што зрабіць, каб ніводнай сям'і не захацелася ніколі падзяліцца такімі сведкамі. З іншага боку, з такімі звесткамі, з іншага боку, канешне, калі б у прадзяржаўных тэлеграм-каналах пасля у саміх не з'явіліся матэрыялы, якія маюць дачыненне да следства і не павінны былі быць там быць, то можна было б падумаць, што, магчыма, яны так крытыкуюць, таму што, ну як жа так, следства ідзе, а вось нехта зліў дадзеныя, якія могуць парушыць ход следства. Тым не менш, я думаю, перш за ўсё, жаданне запужаць, жаданне паказаць, што помста за тое, што людзі дзеляцца любой інфармацыяй, асабліва такой сенсітыўнай, з незалежнымі медыямі, будзе асабістай і таму, каб людзі проста перасталі гэта рабіць. Нават калі ў ёсць нейкія падозранні. Марыя, яшчэ адно пытанне. Насамрэч, вот я сёння прагартаў гэтыя праўладныя тэлеграм-каналы, і там адразу пачалі пісаць гісторыі пра тое, што адбылося ў суседніх краінах у навагоднюю ноч. Вон, маўляў, у Польшы там п'яны амерыканскі жаўнер пабіў польскіх паліцэйскіх. Яшчэ пра тое, што там украінца забілі. Гэта вось для чаго? Для таго, каб адцягнуць увагу. У нас, спадарня Марыя, усяго адна хвілінка засталася. Я думаю, гэта для таго, каб, як заўсёды паўтараць, што Беларусь нічым не адрозніваецца ад іншых краінаў, але да яе прымяняюцца падвойныя стандарты. Сапраўды, і ў Польшчы былі смерці, і ў Грузіі, і ў Амерыцы, але ёсць вялізная розніца, пра якую яны забываюць сказаць. Гэта магчымасць незалежнага суда і магчымасць звальнення або пакарання людзей, калі ўсё-ткі нешта дрэннае адбылося, і калі ўсё-ткі міліцыя або паліцыя вінавата. Таму яны паказваюць палову карцінкі, ну і як заўсёды хаваюць ад нас другую палову. Ну, вось так працуе беларуская прапаганда. Дзякуй вялікі за гэты каментар. Марыя Садоўская, Колмач, медыаэкспертка, была з намі на сувязі. А гаспадарства, нагадаю, што 968 чалавек сёння прызнаныя палітычнымі вязнямі ў Беларусі. Людзі сядзяць за кратамі за свае перакананні, пазіцыю супраць гвалту, за палітычную актыўнасць. Сярод іх Менчук Максім Тацянюк. Дызайнер, валанцёр, былы вайсковец. Ён зрабіў інсталяцыю ў выглядзе пудзілаў з фотаздымкамі вядомых чыноўнікаў і амапаўца ў балаклаве на фоне бел-чырвона-белага сцяга. Судзілі Максіма Тацянка нібыта за абразу прадстаўнікоў улады і зацятае хуліганства. Гэта наш апошні матэрыял на сёння, аднак не пераключайцеся наперадзе аб'ектыў з самымі апошнімі падрабязнасцямі разам з Анастасіяй Русецкай. Я ж Віталій Бабін, развітваюся з вамі да наступных эфіраў. Дзякуй усім людзям, якія адпраўляюць лісты са словамі падтрымання. Гэта вельмі важна для ўсіх тых, хто сядзіць.
усходу на захад у абыход Беларусі. Кітай запусціў новы маршрут для дастаўкі грузаў у Еўропу. Гэта можа сур'ёзна ударыць па беларускай чыгунцы. Транзіт кантэйнерных цягнікоў для яе – адна з асноўных крыніц даходаў. Вітаю, шаноўнае гаспадарства, мяне завуць Анастасія Русецкая. Запрашаю на аб'ектыў. Алкаголь і наркотыкі ці збіццё? У чым сапраўдная прычына смерці маладзёна ў навагоднюю ноч? Самі ж супрацоўнікі медычнай установы казалі, што яго прывезлі мокрага цалкам, з парванай майкай, спрабавалі яго неяк рэанімаваць там, адкуль яго везлі. Чорная скрыня беларускай эканомікі. На што пойдуць грошы з сакрэтнага фонду Лукашэнкі? У галаве мусіць сядзець вось гэта так зазубрынка, што гэта зрабіў не народ, не дзяржава, а менавіта Александр Лукашенко. Лукашенко паўторна ўзяўся за бараўляны. Ці стане вёска горадам? Выдзяленне надзелу пад розныя дамы, гандлёва-забаўляльныя альбо шматлікія якія іншыя такія рэчы, яны стануць нашмат прасцей, а ў жыхароў будзе менш аргументацыі чыста на нарматыўным узроўні адбівацца ад гэтага. Следчы камітэт распачаў крымінальную справу ў сувязі з гібеллю жыхара Рэчыцы Дзмітрая Усхопава. Маладзён памёр у навагоднюю ноч у раённай бальніцы, куды трапіў з рэчыцкага Раус. Сілавікі прызнаюць, што ўжывалі супраць мужчыны сілу, але не быў у межах закону. Ды сцвярджаюць, што смерць наступіла ад злоўжывання алкаголем і наркотыкамі. Антон Каменскі працягне. Прыставаў да мінакоў і правакаваў канфлікты. На заўвагі міліцыянтаў рэагаваў агрэсіўна. Так сілавікі тлумачаць затрыманне ў навагоднюю ноч жыхара Рэчыцы Дзмітрия Усхопова. Гражданин оказал неповиновение сотрудникам органов внутренних дел. Сотрудники действовали в соответствии с действующим законодательством. В настоящее время по факту смерти гражданина подразделением Следственного комитета проводится проверка, назначены необходимые экспертизы. Следчы камітэт прызнае, што супраць Дзмітрыя ўжывалі сілу, аднак ягоная смерць, цытата, не носіць траўматычнага характару. Афіцыйна ў крыві мужчыны выявілі звыш 4 прамілі спірту і знайшлі пакецік з марыхуанай. Гэтае ж рэчыва ў мачы памерлага. А сам Усхопаў нібыта ліставаўся з інтэрнэт-крамай па продажы наркотыкаў. Я гэта абмеркаваў ужо са сваякамі Дзмітра. Яны ўпэўненыя, што гэта фальсіфікацыя нейкая, таму што яны кажуць, што гэта не ягоны стыль стасункаў пісьмовых. Дзмітрия Усхопова затрымалі на аўтобусным прыпынку ў цэнтры Рэчыцы каля 23 гадзіны 31 снежня і даставілі ў рэчыцкі Раус. Тое, што мужчына сапраўды ў добрым падпітку, бачна на змантаваным відэа з камераў назірання, але стаіць на сваіх нагах. Паводле сілавікоў, праз некаторы час Усхопава павезлі на медычнае сведчанне. Па дарозе яму стала блага. А менш чым праз 2,5 гадзіны ад затрымання медыкі зафіксавалі смерць мужчыны. Ні відэа з прыпынку, ні таго, як Дзмітрый Усхопаў выходзіць з Раус, сілавікі не паказалі нават ягоным сваякам. І калі б там было нешта сапраўды такое, чым, што яны паказалі, што вось там чалавек п'яны, там чапляецца да людзей, ці яшчэ штосьці, чаму яны яго стрымалі, то яны б гэта паказалі. І, відаць, там таксама было магчыма ўжыванне сілы яшчэ на самім гэтым прыпынку. Самі ж супрацоўнікі медычнай установы казалі, што яго прывезлі мокрага цалкам, з парванай майкай, то бок было відавочна, што спрабавалі яго неяк рэанімаваць там, адкуль яго везлі. Інфармацыю ад сястры Усхопова і пацверджаную іншымі крыніцамі праваабаронца апублікаваў на сайце «Палеская вясна» зранку 2 снежня. Праз некаторы час следчы камітэт заявіў, што пачаў праверку, а праўладныя тэлеграм-каналы выклалі відэа затрымання Усхопова і нібыта ягонае ліставанне з гандлярамі наркотыкамі. Мяне больш хвалюе тое, што тэлеграм-каналы, гэтыя праўладныя, выкладваюць нейкія перапіскі, пачынаюць дзяліцца нейкімі рэчамі, якія тэарэтычна павінны быць даступнымі толькі следству. І вось чаму гэта яны робяць, гэта іншае пытанне. У такіх тэлеграм-каналах пачалі пагражаць расправай сваякам, якія распаўсюдзілі фотаздымкі, прыгадваючы гісторыю журналісткай Кацярыны Барысевіч і лекарам Артёмам Сарокіны. Іх асудзілі за публікацыю праўды аб смерці Рамана Бандарэнкі. Тады сілавікі таксама заяўлялі пра алкаголь у крыві Рамана. Антон Каменскі, Белсат.
На 90-м годзе жыцця памёр вядомы беларускі літаратуразнавец і гісторык Адам Мальдзіс. Развітанне з навукоўцам пройдзе ў сераду ў Чырвоным касцёле аб 11-й. Выказваем шчырыя спачуванні блізкім. І да іншых навінаў. Пакажыце нам бюджэт. А таксама адкуль уліваюцца і на якія патрэбы ідуць сродкі з так званых пазабюджэтных фондаў. Журналістам «Зеркала» стала вядома, на што сёлета выдаткуе грошы засакрэчаны рэзервовы фонд так званага прэзідэнта. Павысяць заробкі і пенсіі дзяржслужбоўцам, вайскоўцам і сілавікам. Выдаткуюць на капрамонт дарог і рэгіянальныя праграмы. Чаму менавіта з гэтай кішэні, высвятляла Юлія Цяльпук. Колькасць атрымальнікаў ковідных надбавак сёлета зменшаць. Плаціць будуць з рахунку, сальда якога невядомае нават Міністэрству фінансаў, так званага рэзервовага фонду прэзідэнта. Не проста з бюджэта, а вось менавіта канкрэтна Александр Лукашенко вырашыў падняць, напрыклад, заробак дзяржаўным служачым альбо вайскоўцам, сілавікам. І у іх у галаве мусіць сядзець вось гэта так зазубрынка, што гэта зрабіў не народ, не дзяржава, а менавіта Александр Лукашенко. Асаблівасць фонду непразрыстасць ягонага фармавання. Вядома толькі, што частка гэта грошы падаткаплатнікаў згодна з бюджэтным кодэксам. Памер рэзервовага фонду, як правіла, не можа перавышаць 1% доходаў рэспубліканскага бюджэту. Расходаванне сродкаў ажыццяўляецца на падставе рашэнняў прэзідэнта Рэспублікі Беларусь. Правіла 1% сёлета перакрочылі ў 4 разы. Фонд, выдаткі якога зацвярджае Лукашенко, забярэ амаль 28 мільярдаў рублёў, 4,2% з рэспубліканскага бюджэту. Удвая больш, чымся летась, і амаль у 5 разоў больш, чым у 2020 годзе. Выпадкаў, калі Лукашенко выдаваў грошы з фонду, нам вядома няшмат. У 2009 з яго папаўнялі бюджэт, каб падоўжыць фінансаванне ад МВФ. Пазней фінансавалі рэканструкцыю Купалаўскага тэатру, новы сайт Лукашенко, сацыяльную дапамогу. Пабудавалі медцэнтр пад Ждановічамі і частку аб'ектаў інфраструктуры беларускай АЭС. Сёлета з яго павысяць заробкі бюджэтнікам і сілавікам. Усё у ЗАО «Беларусь» з адной кішэні, і мы ведаем, як гэта кішэнь завецца. Вядома, што рэзервовы фонд папаўняе лішак падатку на прыбытак ды адлічэнні з дзяржаўных органаў. Грамадству вядомае таксама інавацыйны фонд, дзяржаўны фонд інфраструктуры развіцця, якія ў рознай ступені сілкуюцца з даходаў насельніцтва. Але ёсць і зусім схаваныя рахункі. Ёсць так званыя чорныя касы, якія наогул не фігуруюць ні ў бюджэце краін, але яны ёсць. І вось там акумулююцца вялікія рэсурсы ад продажу зброі, ад таго, чым займаецца ў пэўнай ступені управленне кіравання справамі так званага прэзідэнту. Гэта таксама вялікія магчымасці. Там жа, на думку Анатолія Лябедзькі, асядаюць грошы, якімі дзеляцца алігархі, у тым ліку даходы ад кантрабанды. Уся беларуская эканоміка разам з фондамі і бюджэтам схаваная ў чорную скрыню, дадае эканаміст. Лічбы, якія мы маем, пачынаючы з ВУПу, інфляцыя, прамысловыя лічбы экспарту, ўсё гэта ўжо стала часткай такой самой агітацыі, прапаганды і хлусні, як і справаздачы афіцыйнага цыклу ад Ермошына. Эксперты лічаць, што сёлета мы не пабачым праўдзівых справаздачаў пра стан эканомікі. Зрэшты, закон аб рэспубліканскім бюджэце на гэты год яшчэ і не апублікавалі. Юлія Цяльпук, Белсат. Афіцыйны Менск адкрыў чарговы фронт супрацьстаяння з захадам. Гэтым разам харчовы. Вось толькі каму будзе горш ад эмбарга, уведзенага рэжымам Лукашэнкі супраць амаль 4 дзясяткаў краінаў, высвятляў Валера Руселік. У новы год з новымі санкцыямі, толькі ў адваротным кірунку, прынамсі на паперы. У студзень увабралася ў сілу эмбарга, якое рэжым Лукашэнкі ўвёў на пастаўкі харчоў з заходніх краінаў у адказ на заходнія санкцыі супраць афіцыйнага Менску. Вось толькі ў выніку, тлумачыць эканаміста Леў Марголін, гэты бізун лясне выключна па беларускіх пакупніках, то бок па нас з вамі. Тое, што датычыцца тых, на каго яны нібыта накіраваны, на это 36 краін, у тым ліку і США, і Вялікая Брытанія, і Еўразвяз, то у іх экспарт тавараў прыкладна ў 10 000 разоў больш,
чим ті 500 мільйонів, на які прикладно разлічені санкції. С падобным меркаваннем сёння выступіў і польскі міністр сельскай гаспадаркі Генрык Кавальчык. Менавіта Польшча, якая экспартавала асноўныя аб'ёмы сваіх яблыкаў у нашу краіну, паводле задумы рэжыму Лукашэнкі мелася адчуць бізун контрсанкцыяў. Гадавая вартасць гандлю з Беларусю – гэта недзе 200 мільёнаў еўраў, што складае 0,6% агульнага польскага экспарту харчоў. Галоўным таварам ёсць яблыкі, і найбольш забарону імпарту адчуе галіна садавіны. Хоць гэта і не галоўны кірунак экспарту яблыкаў. Усё больш іх высылаецца ў іншых кірунках, да прыкладу, у Егіпет. Таксама польскі міністр выказаў надзею, што пасля некалькіх тыдняў блытаніны пастаўкі ўсё-ткі адновяцца. А вось адзін з непасрэдных польскіх экспарцёраў яблыкаў у Беларусь, уладальнік фірмы «Экасад» Чеслаў Маціжынскі, у прагнозах больш стрыманы. Беларусь была паводле аб'ёмаў другім пакупніком. Напэўна, Польша дасць сабе рады, але гэта зойме 2-3-4 гады, каб замяніць гэты рынок. Калі Расія ўводзіла сваё эмбарга, то таксама ўсе думалі, што гэта не працягнецца доўга. А трывае гэта, наколькі я памятаю, ужо каля 8 гадоў. Пры гэтым экспарцёр падкрэслівае, што цяперашнія альтэрнатыўныя рынкі наўрад ці з'ядуць больш польскіх яблыкаў, а таму на 100% варта чакаць, што адновяцца ранейшыя шэрыя схемы па абыходу накладзенага эмбарга. У 2019 годзе каманда праграмы «Давайце разбірацца» на Белсаце якраз зладзіла расследаванне па маштабным пераклейванні этыкетак на шляху нібыта падсанкцыйнай прадукцыі ў Расію. Пастаўкі пэўных відаў прадукцыі, якія потрапілі пад санкцыі, яны будуць ажыццяўляцца з дапамогай квотаў. То бок там пэўным кампаніям будуць дазваляць завозіць пэўныя аб'ёмы. Я думаю, што якраз такі дазволы будуць атрымліваць кампаніі, якія набліжаныя да ўладаў. Цікава, што ў пастанове Савету міністраў наконт увядзення эмбарга ўтрымліваюцца і агаворкі пра тое, што час ад часу контрсанкцыі можна і прыпыніць, альбо і нават адмяніць. Гэткае поле для адступлення пасля пагрозлівага надзімання шчокаў, констатуе экономист Сергей Чалы. Я думаю, что здесь это вовсе не ожидание того, что стороны договорятся или придумают какие-то обходные маневры. Скорее всего, это просто признание очевидного факта, что санкции по дизайну своему построены таким образом, что они вредят не сколько странам, против которых направлены, сколько самой белорусской экономике. Поэтому выражается надежда на то, что сами белорусские власти одумаются и отменят их. Што ж да ўласна беларускіх пакупнікоў, то, як запэўніваюць эканамісты, яблыкі з крамаў не знікнуць, незалежна ад таго, колькі гэтыя контрсанкцыі пратрымаюцца. Знайсці альтэрнатыву таннейшай польскай прадукцыі можна, вось толькі заплаціць за яе давядзецца ўжо даражэй. Законы рынку яны такія, нічога не паробіш. Валер Руселік, Белсад. На Уздзеншчыне ў выніку ДТЗ шпіталізавалі 11 чалавек. Адна пасажырка загінула за дзень да свайго 25-годдзя. Трагедыя адбылася на аўтадарозе Мінск-Мікашэвічы паблізу вёскі Басманаўка Уздзенскага раёну. Кіроўца «Опель Вівара», не ўлічыўшы галалёд, выехаў на сустрэчную паласу і сутыкнуўся з маршруткай, якая ехала ў Менск. 24-гадовая пасажырка «Опель» памерла на месцы. Абодва кіроўцы і 9 пасажыраў маршруткі былі шпіталізаваныя з траўмамі рознай ступені цяжкасці. Паводле следчага камітэту на кіроўцу «Опель» заведзеная крымінальная справа па артыкуле «Парушэнне правілаў дарожнага руху асобай, якая кіравала транспартным сродкам, што пацягнула па неасцярожнасці смерць чалавека». Лукашенка чарговы раз узяўся вырашаць нязручнасці жыхароў Менску, звязаныя са шчыльнай забудоваю. З гэтай нагоды ён, сярод іншага, зноў абмяркоўвае наданне цяперашняй вёсцы Бараўляны статусу гораду. Што такія змены могуць прынесці жыхарам бараўлянаў, высвятляў Уладзімір Старыковіч. Бараўляны і Лескаўка, аграгарадок Лясны і пасёлак Вопытны. Перспектыву аб'яднаць гэтыя населеныя пункты ў адзін горад Лукашенка абмеркаваў на нарадзе з кіраўніком Менскай вобласці Александрам Турчыным, ды адзначыў, што трэба параіцца з людзьмі, бо статус горада нясе за сабою некаторыя змены. Придание бараўлянам статуса города. Надо посоветоваться с людьми, потому что статус города
влечет за собой некоторые изменения, пусть немного, но тем не менее. Ідэю зрабіць гарады-спадарожнікі з населеных пунктаў блізу сталіцы, а перадусім з бараўлянаў, Лукашенко агучваў і раней, летась у кастрычніку. Цяпер, паводле яго, Менску трэба, цытата, трошкі сціскаць квадратныя метры жытла і нельга перасяляць Менск, бо хутка Менску стане, як Москва у гадзіны пік. Бараўляны, калі мы разумеем, это кангломерацыя некалькі вёсак, якіх там уже зараз жыве парадка 50 тысяч чалавек. І многія тыя, хто пераязджаў калісьці бараўляны, яны пераязджалі з Менска ў прыватныя дамы і хацелі жыць так каля Менска, але ў сельскай мясцовасці. Пры ператварэнні вёскі ў горад ва ўмовах дзейнага заканадаўства шэраг спецыялістаў згубіць даплату за працу ў сельскай мясцовасці, а жыхары пасёлкаў рэшткі самакіравання. Да таго ж, калі будаваць шматпавярховікі ў Менску ўжо не пажадана, учорашнія вяскоўцы могуць зазнаць ушчыльнення. Будаваць у лясным масіве, да прыкладу ў бараўлянах, былі спробы і раней. Это уже будзе горад, выдзяленне надзелу пад розныя дамы, альбо там сацыяльныя, альбо там гандлёва-забаўляльныя, альбо шматлікія якія іншыя такія рэчы, яны стануць нашмат прасцей, а ў жыхароў будзе менш аргументацыі чыста на нарматыўным узроўні адбівацца ад гэтага. Актывісты адзначаюць, што з наданнем бараўлянам статусу гораду вырастуць і падаткі на зямлю ды нерухомасць, а таксама падаткі для індывідуальных прадпрымальнікаў. Гарадскі статус для бараўлянаў нясе наўпроставую пагрозу і гаспадарам агросядзібаў. Есть агроусадьбы на территории Боровлянской агломерации. Вот десятки хозяйств потеряют возможность вести агроэкоуслуги, оказывается. Ёсць вядомыя плюсы. Гэта найперш развіццё інфраструктуры паводле гарадскіх нормаў, будаўніцтва новых садкоў, школаў і аздараўленчых цэнтраў, лепшая транспартавая камунікацыя. Аднак, паводле мясцовых актывістаў, пры існай забудове бараўлянаў гарманічнае ўзвядзенне новых сацыяльных аб'ектаў там немагчымае. Уладзімир Старыковіч, Белсат. Салаты з маянезам, бутэрброды з маслам і салёнай рыбай, начыненыя грыбы. На Новы год у спажыванні смакоцця мы сябе не абмяжоўваем. У выніку за некалькі дзён набываем праблемы са страваваннем ды пару кілаграмаў. Як прыйсці ў форму пасля застолля бяспечна, разбіралася Марыля Дакуцька. Навагоднія выходныя мінулі, пакінуўшы за сабой не толькі святочны настрой, але і пачуццё цяжару і пару набраных кілаграмаў. А ў лядоўні яшчэ застаюцца недаедзеныя салаткі ды іншыя стравы. Вярнуцца ў форму без пакуты і шкоды для арганізму дазволіць пару няхітрых правілаў. Традыцыйна на святочны стол мы гатуем шмат страваў і нярэдка пераядаем. В празднике основные продукты, которые приносят в наш организм разбалансировку, это консервация, маринады, соленья, ну и, конечно, сладости, да, в большом количестве, которые поедаются вместе с другими продуктами и вносят диссонанс, это вздутие кишечника, брожение и, конечно, какие-то неприятные состояния. У жаданні хутка вярнуцца ў форму шмат хто рэзка пераходзіць на жорсткую дыету альбо галаданне. Паводле Людмілы Гончаровай такі падыход мае адваротны эфект. Арганізм у стрэсе пачынае набіраць вагу. Обратите внимание на натуральные продукты. Натуральные – это зелень, свежие фрукты, овощи в сыром виде, пусть даже они будут привезенные из-за рубежа. И, конечно, белковые продукты, потому что мы белковые тела. И это правильно приготовленное мясо, рыба, запеченные. Меней есці ды спажываць больш вадкасці рэкамендуе галоўны трэнер гандбольнай каманды «Витязь» и актывіст свабоднага аб'яднання спартоўцаў Константин Яковлев. Всего нам не надо в эти дни. Падыходзіць да трэніравання гэтаксама варта ашчадна пачаць з кардыёрэжыму, веласіпеда альбо актыўнай хадзьбы, раіць трэнер. Перагружванне інтаксікаванага арганізму можа прынесці больш шкоды, чым карысці. Основная ошибка это когда человек не чувствует свой организм и пытается сразу начать заниматься с того, с чего он закончил после праздников. И когда человек чувствует свой организм, он понимает, когда он поднимается наверх, к примеру, на свой этаж, появляется какая-то одышка, да, головные боли, давление, и надо за этим максимально следить. Цяпер існуе дастаткова платформаў, якія дазваляюць падабраць практыкаванні, што найбольш вам пасуюць, і займацца ўдома. Трэніравацца можна і разам з беларускімі спартоўцамі са свабоднага аб'яднання. Понеслась.
Недаедзеныя ж, але прыдатныя стравы можна аддаць праз фудшэринг, а вось салаткі на маянезе лепей не захоўваць больш за сотні, рэкамендуе дыетолог Людміла Ганчарова. Марыля Дакуцька, Белсат. Ці спадабаўся Крамлю праект беларускай канстытуцыі і той варыянт транзіту ўлады, пры якім Лукашенка нікуды не сыходзіць? Адказ на гэтае пытанне ў праграме «Размова». Сённяшні госць – былы працаўнік адміністрацыі прэзідэнта Беларусі Анатоль Котаў. Я ж на гэтым з вамі развітваюся. У студыі працавала Анастасія Русецкая. Да сустрэчы заўтра.